Зараз абмяркуем напад міліцыі на фестываль Rainbow Family 29 ліпеня. Што адбылося? Значыцца, гэта такая суполка ці рух, можна сказаць, каля хіпанскіх людзей, намешана где-то і хіпі, і экалогія, сучасныя духоўна экалагічна лайфстайлаўскія цячэнні. Ну, так это можна хіпі як абагульніць, да, крыху, як калі спрасціць. І вось яны што раз там на некалькі год, по-моему, збіраюцца ў лесе, робяць там намётавы лагер, дзе медытуюць, тусуюцца, купаюцца, уз'ядноўваюцца з прыродай, гэтак далей. І вось трэба сказаць, што яшчэ 23 годзе такі лагер праходзіў у Беларусі, все было нормально. Ну а 29 ліпеня такі чарговы лагер скончыўся затрыманнем масавым. Блізу 115 супрацоўнікаў міліцыі прыехалі на паляну ля возера Белага под Расонамі і там здзейснілі хапун, захапілі, ну, па розных дадзеных, там ад 280 до 350 чалавек. Вось зараз давайте паглядзім, як яны гэта преподнесли шырокай публіцы. На линию 102 поступил сигнал, что в Россонском районе на берегу озера Белое, вблизи деревни Межна, более 300 граждан, в том числе иностранные, несовершеннолетние и малолетние дети, приняли участие в несанкционированном массовом мероприятии. Мужчины и женщины установили палатки, развели костры, а также использовали символы, плакаты различных религиозных течений. Все это сопровождалось громкой музыкой, шумными гуляниями. В Беларуси запрещены несанкционированные массовые мероприятия. В отношении участников начат административный процесс по статье 2423 Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях. За подобное деяние предусмотрен штраф до 150 базовых величин, общественные работы или административный арест. Так, значит, яны гэта ўсё сур'ёзна выставілі, што прямо капец. Пасля чаго яны пабачылі, што ў соцсетках, ну, это адзінае месца зараз, дзе беларусы яшчэ як-ніяк могуць выказваць сваю думку, вельмі кепская і такая дрэнная рэакцыя была грамадзян на гэтую акцыю міліцэйскую. І пачалі імкліва адмываць тое, што яны зрабілі. Павыкатвалі ў дзяржаўных СМІ, асноўны з якіх «Гарадоцкі вестнік», артыкулы аб тым, чаму гэта не проста накрылі тусоўку нейкіх бескрыўдных абсалютна людзей, якія сабраліся адпачнуць на свежым паветры, а небяспечную банду экстрэмістаў. І я калі прачытаў гэты артыкул у «Гарадоцкім вестніку», вот тут уже мяне канкрэтна падарвала. Зараз мы яго з вами падрабязна разбярэм, што яны там казалі, дзе яны нахлусілі і што гэта ўсё значыць. Я не буду вам цытаваць ужо ўсё цалкам і выводзіць весь тэкст на экран, просто буду зачытваць асобныя кавалкі і даваць свой каментар. Адзін ужо загаловак гаворыць просто сам за себя. «Организатор с бэкграундом радикального активиста. Милиция раскрыла детали ликвидации лагеря на озере Белое в Россонском районе». Все, адразу заголовок слов «радикальный», «ликвидация», такое, да, разумеется, адразу тон задае. «В ходе оперативной проверки, проводимой сотрудниками УВД Витебского облсполкома, всплыли новые, весьма характерные детали о том, кто стоял за организацией этого лесного фестиваля и какую реальную опасность он таил для участников, особенно несовершеннолетних». Подводка. «Более 300 человек, обнаженка при детях и религиозная атрибутика в Россонском районе пресекли несанкционированный двукоси турслет. Масштаб деструктивного сбора, цифры и факты. Напомним, сигнал о подозрительном и крайне шумном сборище поступил в оперативно-дежурную службу. На место немедленно выбыли внушительные силы правоохранителей. Всего было задействовано, бла-бла-бла, 133 сотрудника органов внутренних дел. На озерном берегу правоохранители зафиксировали настоящий палаточный городок». Настоящий, да? Ну, то бок не цацачны. «47 автомобилей, десятки палаток». Яны так пералічваюць, як быццам килограммы кокаина, целые скрыни боеприпасов. Ну, то бок, а все это автомобили и наметы. «Оборудованные кострища, мощные портативные колонки и музыкальные инструменты». И все это вот таким гнетущим кантэксце пададзена, да, ух ты, музыкальные инструменты, смотри ты, какие злодеи. В несанкционированном мероприятии, получившем название «Белорусская радуга», принимало участие минимум 277 человек, 251 взрослый и 26 несовершеннолетних. Вот так все падрабязна пералічваць, да? Ну, типа, і што далей? Ось у іх пералічэнне такое, як быццам яны пералічваюць нейкую жесть. А так это просто намёты, гэта аўтамабілі і все, і музычныя інструменты. А вось ужо нагнетаюць так, это так дзіка выглядае. Отдельное внимание привлекала география участников. Силовики установили наличие 68 иностранных граждан, 67 из которых жители Российской Федерации и один гражданин Израиля. Их организаторы фактически втянули в совершение правонарушений на территории Беларуси. Втянули, чуеце? Ну, напэўна, силой привезли, да, из Израиля и из России 68 человек. И а ну-ка давай здзейсняй правопорушение на территории Беларуси, а то мы тебе Сотрудниками Россонского РОВД уже составлено около 70 протоколов по статье 24.23 и статье 19.11 КоАП «Распространение экстремистских материалов». Главный вопрос, который возник у правоохранителей: кто именно заманил сотни людей в Россонские леса? Заманил, чуеце? Ну и далее пошла полная классика. Ответом стало задержание ключевых администраторов тематического телеграм-чата «Белорусская радуга». Одним из главных организаторов оказался 52-летний минчанин Александр Жоров, сотрудник одной из коммерческих фирм. Ну, добра, хоть не безработный, а то, калі б быў беспрацоўны, абавязкова б это указали. Как выяснилось, этот гражданин далеко не безобидный любитель природы. За его плечами богатый и вполне конкретный бэкграунд. Мужчина является приверженцем радикальной оппозиционной символики, в скобках, БЧБ идеологии. Вот меня больше всего вырубает эта фраза «БЧБ идеология». Покажите мне хоть один даведнік по политологии, хоть один артыкул в Википедии, які гаворыць про БЧБ идеологию. Няма, что такое? Блин, сами выдумали вот эту аббревиатуру, эту тэрмін БЧБ ідэалогія. Няма такой ідэалогіі. Приверженцем радикальной оппозиционной символики. Тоже фраза, да, такая на ўзроўні, не ведаю. Пятиклассник, по-моему, писал. Ранее уже привлекался к административной ответственности по статье 23.34 за участие в несанкционированных акциях протеста в 2020 году. А кто не притягивался? Блин, палова Минска притягивалась. И числится в базах правоохранителей как лицо, причастное к финансированию протестной деятельности. Ну, калі хто не ведае, фінансаванне пратэстнай дзейнасці — это калі палітзняволеным на лаўку у СІЗА пераводзілі грошы. Вось этих людей записывали у такую катэгорыю. Альбо валанцёрыў, дапамагаў перадачы збіраць на Акрэсціна. Тоже это все потом пошло к финансированию протестной деятельности. Второй задержанный администратор, 28-летняя уроженка Гродно Алиса Кухта, работающая в одной из гродненских школ. Именно эти люди через мессенджеры вербовали участников. Вербовали, чуеце слово? Як ЦРУ вербуе, да, ось агентов, так эти Кухта и Жоров вербовали, понимаете, да? А ну-ка пошли с нами в лес, мы там будем. Координировали логистику и убеждали людей, что в лесу, цитата, «в лесу законы государства не действуют». Вот это мне асабліва спадабалася. Для апісання побытавых дзеянняў выкарыстоўваюцца складаныя спецыялізаваныя словы, каб нагнесці больш шпіёнскай атмасферы і пераканаць, што не написали в чате: «О, приезжай туды-туды, потусуемся», а вербовали. Не дамаўляліся, дзе сустрэцца, а координировали логистику. Ну, то бок пераканаць чытача, что это не просто люди собрались адпачнуць, а там была каардынацыя і вербоўка. Далей працягваецца артыкул. Подводка, подзаголовок. Как деструктивные секты вербуют адептов. То бок ужо яны уже іх уже ў дэструктыўную секту записали. Уже і БЧБ, и экстремисты, и деструктивная секта. Внешне происходившее на озере Белое пытались преподнести как миролюбивое движение неформалов. Но нас-то не подманишь, правда, мы ведаем, что там насамрэч. Хиппи или экоактивистов. На месте правоохранители изъяли многочисленные плакаты, полотнища и атрибутику с символикой кришнаизма и специфических восточных учений. Так пачакайце, ужо у нас і усходнее учение, и кришнаизм — это все тоже уже под забаронай? А калі не, так чего вы это сюда пихаете? Я нагадаю, что для даведкі, что такое кришнаизм: гэта фактычна просто адно з адгалінаванняў індуізма. Гэта афіцыйна зарэгістраваная ў Беларусі рэлігійная суполка, называется «Грамада свядомасці Крышны». Зарэгістраваныя, дзейнічаюць у Мінску, маюць все там неабходныя дакументы, офіс по улице Павлова 11. Но тут ужо их преподносят, кришнаитов, як братьев БЧБ по разуму, которые там немаведама што хочуць. А яшчэ мне вельмі падабаецца, как вот людзі, да, калі у нас Беларусі праваслаўная царква лічыцца дамінуючай, яе падтрымліваюць дзяржава, а все астатняе фу-фу-фу, секты, ну яшчэ католікі, пратэстанты, туды-сюды, так, а вот астатнім дзяржаўнае все, акрамя вось гэтых вось вузкага кола дазволеных рэлігійных культаў, надзяляецца, навешивают ярлыки: деструктивная секта. Дзе деструктивная секта? Если кришнаиты — деструктивная секта, я так як яны маюць афіцыйны офіс у Мінску? В основном все, не хочу нікога пакрыўдзіць, але ідзе ад РПЦ, ад расійскага праваслаўя, асабліва ў Беларусі. Так я нагадаю, что індуістаў у свеце 1,2 мільярда чалавек, а РПЦшнікаў у лепшым выпадку 110 мільёнаў. Так індуістаў у 12 разоў болей, чым РПЦшнікаў. Калі глядзець глобальна, дык хто тут спецыфічны культ, вы ці яны? Однако эксперты в области религиоведения и безопасности подчеркивают, назовите нам имены гэтых экспертов, калі ласка, так вось хочется, да? Под подобными вывесками «Дети Солнца», «Радужные движения» и им подобное часто скрываются самые настоящие деструктивные секты. А, бачыце, хаваліся тут дети солнца, вы понимаете. Начинается все с песен у костра и духовных практик, но псевдофилософия отказа от социальных норм быстро ломает психику людей. Сегодня ты играешь джаз, а завтра родину продашь. Классика. Из практики известно, что подобные закрытые квазирелигиозные сообщества. Из какой практики? Вот автор, я просто хотел бы поставить вот так перед собой и сказать: дорогий мой, звярніся да спецыялістаў, ну калі ласка, усяго адзін укол, табе адразу стане лягчэй. Из какой практики? Какая у цябе была практыка? Ты гэты артыкул пісаў, ты нават Википедию не потрудился заглянуть, паглядзець, что такое, кто такие кришнаиты. Навошта ты пишешь эту лухту, тупая твоя голова? Являются идеальной средой, подобное квазирелигиозное сообщество являются идеальной средой для психологической обработки, радикализма, а в дальнейшем вовлечения адептов в противоправные действия. Сегодня ты танцуешь тверк, а завтра президента сверг. От пропаганды насилия, это протягивается цитата, и колумбайнов до прямого использования в террористических целях. Повторяю, яны пишут про лагерь хиппи ля возера. Тут усё, у меня просто скончаются словы. Сёння ты, значит, кажаш «Харе Кришна», а завтра расстреливаешь детей в школах. Сёння ты голы ў возеры искупался, а завтра ось нагрузил тротил у машину и КДБ взорвал. Ха, думаете, не бывает? Так бывает, бывает. И далей. Вот это тоже убийственная такая подводка. Дети на празднике разврата. Прямой путь к криминалу. Ужо праздник разврата. Падлічым: дэструктыўная секта, БЧБ ідэалогія, радыкалізм, тэрарызм і яшчэ і разврат. Вот это какие там злыдни собрались. Да трэба было расстреливать просто адразу на месцы. Там просто жах. Самым шокирующим аспектом произошедшего стало присутствие на мероприятии 26 несовершеннолетних, среди которых были и совсем малолетние дети. То бок, калі малолетние дети присутствуют на военно-патриотичных лагерях, где им дают в руки автомат и учат забивать людей, это вас не засмучае. Нічога шакавальнага ў гэтым няма. А дзеці ў лесе на прыродзе, побач з слонікамі на холстах намаляванымі, да, и кветачкамі, это шок. Ну, это ж другое, правда? По свидетельству сотрудников милиции, проводивших обследование территории, взрослые участники сбора абсолютно не стеснялись присутствия чужих детей. Многие из них находились на виду у несовершеннолетних в полностью обнаженном виде. О боги, как такое могли допустить, да? Ну, злачынцы сапраўдныя. Дык пачніце рэйды па лазнях, па нудысцкіх пляжах. Так там таксама ходзяць, появляются в обнаженном виде. І ўвогуле, вось таму чалавеку, які напісаў гэты артыкул, даю наводку. Открываю страшную тайну, только не говори никому. Под вопраткай усе людзі голыя. Я думаю, тым варта заняться органам прокуратуры. Працяг цытаты. Демонстрировали асоциальное поведение, выказывая полное пренебрежение элементарными нормами морали. В чем яны заключаются? Это просто жесть. Специалисты инспекции по делам несовершеннолетних бьют тревогу. Вовлечение детей в подобное безобразие – это прямой путь к разрушению их психики. Разрушение психики ўжо адбылося ў аўтара гэтага артыкулу. А што да аголеных людзей, слухайце, ну, многіх з нас маці, бацькі ў дзяцінстве бралі голымі ў лазню, дзе былі разам і маленькія голыя, і дарослыя. Скажите мне, у каго з вас ад гэтага разбурылася псіхіка? Ёсць такое? Ну, напишите ў чацік ці ў каментарах, я не ведаю. Больш за тое, шмат у якіх культурах, і ў Еўропе, ў Азіі, аголенае цела у адмыслова адведзеных для гэтага месцах, калі яно не лічыцца чымсьці страшным ці сорамным. Ну, по-моему, наадварот, вот такая нездаровая сексуалізацыя аголенага цела — гэта ўжо хутчэй ненармальна, так? Прапагандысты ўжо не ведаюць, як вылузнуцца, з чаго б ужо, што б яшчэ з пальца высмактаць, каб паказаць усім, якім жахлівым месцам быў гэты намётавы лагер. Нават голыя хадзілі, вы уяўляеце себе, ух, кошмар. В таких антисанитарных и морально деградировавших коммунах неизбежно появляются алкоголь, психотропы и тяжелые наркотики. То бок да БЧБ, экстремизма, протестов, разврата, терактов, деструктивных сект у нас еще и алкоголь с наркотиками добавился. Ну, сатанізма не хапае. Вось для поўнага канфлікта сатанізма і свастыкаў. О, свастики мусяць быць, і фашизма немножечко додать. Маленьких граждан под видом свободы фактически втягивают в опасную орбиту маргинальной жизни, сексуальной раскрепощенности и преступной среды. Ну, зноў жа, калі былі цяжолыя наркотики, чаму мы пра гэта нічога не чуем? Ну и концовка. Любые попытки устраивать под видом экофестивалей псевдосектантские сходки с экстремистским подтекстом будут пресекаться мгновенно и со всей строгостью закона. Вось менавіта таму Беларусь і знаходзіцца па ўсім сацыяльным, эканамічным, тэхналагічным паказчыкам на дне усіх мажлівых сусветных рэйтынгаў. Што вось вот такія вот людзі, як аўтар гэтага артыкулу, як тыя, хто аддаваў загад накрываць гэты лагер, знаходзяцца ва ўладзе. Бо адзінае, што вы добра умееце, гэта пресекать со всей строгостью. Думаць, разважаць, што-небудзь ствараць, пасеяць штосьці добрае, карыснае — гэта вы не ў стане. Вы ў стане толькі разбураць усё, што выходзіць з-пад вашага кантролю. Як вы і разбурылі гэты лагер, вы штодзённа разбураеце беларускае грамадства, каб зрабіць з яго адну вялікую казарму, у якой усе будуць хадзіць па струнцы і казаць толькі тое, што дазволена, думаць, глядзець і рабіць толькі тое, што дазволена вамі, ёлупнямі з абмежаваным мысленнем, якія баяцца свабоды больш за ўсё на свеце. Дзякуючы вось вам, да, вось аўтарам гэтых артыкулаў, гэтым ментам, якія прыйшлі накрываць гэты лагер, больш за 1 мільён беларусаў жыве за мяжой. Дзякуючы вам няма студэнтаў, недабор на большую частку спецыяльнасці, толькі в менты ідуць, понимаете, і в вайскоўцы, і тое туды нават не хочуць ужо ісці. Дзякуючы вам беларусы, толькі дасягнуўшы 18 год, ломяцца з гэтай краіны. Я на стэндапе уже чуў жарт: «Беларуси построили первый умный дом. Через неделю он свалил в Польшу». Ну, такія жарты не на роўным месцы з'яўляюцца, правда? Нічога няма. Мы краіна ізгой. Моладзь не хоча тут жыць, не хоча звязваць свой лёс з гэтай краінай, а інвестуе сябе у Польшчу, у Літву, у Германію, у ЗША, толькі не ў Беларусь. Дзякуючы вам. Затое вы хвастаетесь, как вы умеете пресекать по всей строгости. Ну і паглядзім на гэтых страшных маргіналаў, БЧБ, тэрарыстаў, дэструктыўных крышнаітаў, наркаманаў, алкаголікаў, прастытутак на відэа. На линию 102 поступил сигнал. Передавайте, делите Ну, вось гэта, як бачыце, якія страшныя людзі, да. Трэба было 133 мента, каб іх затрымаць. Ну і коротко прабяжымся па маніпуляцыях у гэтым артыкуле. Так, я люблю вось гэту разбіраць. Маніпуляцыі прапагандыстаў, хлусаў, калі яны думаюць, што яны самыя разумныя. Рэлігійная сімволіка была пастаўленая ў першы шэраг. Мы там обнаружили рэлігійную сімволіку. Так у царкве яны таксама ёсць. Голыя перад дзецьмі хадзілі. Ну, гэта я ўжо тут апісаў, гэта не ёсць склад злачынства. То бок калі гэта ў адведзеных для гэтага месцах, калі гэта ёсць у культуры гэтай супольнасці, у тым гэта норма, да. Я не разумею, чым, ну как, я разумею цудоўна, чаму яны так кажуць, но просто гэта брудная маніпуляцыя. І зноў жа БЧБ ідэалогія, то бок яны знайшлі яе там, дзе яе не было. Да. То бок калі б гэта было адкрыты прадэмакратычнае мерапрыемства, чаму б яно тады прахадзіла ў Беларусі столькі год і апошні раз нават у 23-м годзе? Чо ж вы тады не прыйшлі, не затрымалі? Ну, об этом зараз пагамонім, чаму. То бок класічнае размыванне з мухі слана, высмоктванне кампрамітуючых фактаў там, дзе іх проста няма. Такая, ведаеце, маніпуляцыя агульным гэта артыкала складалася ў тым, што адсутнасць фактуры рэальнага тэрарызму, наркотыкаў, нават экстрэмізму рэальнага яны кампенсавалі моцнымі эпітэтамі і ўжыццём спецыяльнай тэрміналогіі, да, как замест переписки в Телеграме — вербоўка, замест «дамовілись сустрэцца» — каардынацыя лагістыкі. Ну і на разліка на то, что человек не вельмі разумны, без крытычнага мыслення, подумает: «О, ну там реально собрались какие-то, типа они просто волосатики, а на самом деле же они там, о, экстремисты какие, координировались, вербовали там один одного». На гэта разлік. Ну, то бок, як заўсёды, прапагандысты, яны ўсіх лічаць дэбіламі, беларусаў лічаць поўнымі ідыётамі. Высновы з гэтай всей гісторыі робім якія? Ідзе планамерны курс накірунак на разбурэнне любой недзяржаўнай актыўнасці Беларусі, не абавязкова палітычнай, не абавязкова там пратэснай. Любое недзяржаўная спроба арганізавацца людзей між сабой спыняецца, будем пресекать со всей строгостью закона. Чаму? Таму што яны цудоўна пабачылі ў 2020 годзе, што з любога, нават не палітызаванага аб'яднання людзей у пэўных умовах вырастае рэвалюцыйная ячэйка, якая пачынае дзейнічаць супраць гвалтаўнікоў дзяржаўных, супраць дзяржаўнага апарата, які ў умовах Беларусі з'яўляе сабой просто купку садыстаў, адмарозкаў ва ўладзе, паразітаў, якія населі на всю эту эканамічную машыну і просто эксплуатуюць 9 мільёнаў насельніцтва, з тым трымаючы іх адначасова ў такім стане, дзе любая спроба заявіць о сваіх правах эканамічных, палітычных сканчаецца турмой. То бок як толькі народ пачынае бурліць, каб гэтых паразітаў скалупнуць, все непалітызаваныя раней аб'яднанні, яны рэзка палітызуюцца, адбываецца за лічаныя дні. І яны зразумелі: мы больш не будзем дапускаць такіх памылак, мы не будзем дазваляць існаваць ані супольнасці па развядзенні кактусаў, ані супольнасці філатэлістаў, ані супольнасці хіпі, мы не будзем іх дазваляць збірацца, арганізоўвацца, каб сярод іх з'яўляўся давер, гарызантальныя сувязі, мы іх будзем всех трушчыць у зародышы. Другая выснова: яны не спыняюцца перад негатыўнай грамадскай рэакцыяй, бо грамадства не лічаць за суб'ект. Яны бачаць, што людзі гэта не хаваюць, людзям гэта непрыемна бачыць, людзі бачаць, што это несправядлівасць, напады на это лагер хіпі, і яны іх гэта абсалютна не спыняе, таму што стабільнасць сваёй улады перадусім. Ну і што мяне асабліва злуе, што актыўна выкарыстоўваюць ось сямейныя каштоўнасці, вот эту псевдо вот мораль, общественную мораль, вот эти вот понятия, да, абсолютно крывадушна, двудушна прикрываются дзецьмі, што мы не просто тут спрабуем раструшчыць любое спробу людей организоваться горизонтально, мы защищаем детей. Ведь вы посмотрите, белые, бедные дети, они же увидят оголенные тела, о, ужас, это сломает их психику. Ну, зноў жа разлік на людзей без крытычнага мыслення, на такіх ханжэй, да, то бок такіх самых двудушнікаў, якія гатовы апраўдаць как бы любы дзяржаўны гвалт. Просто што мне асабіста непрыемна, што дзецям тут дапамогі дзецям ноль. У нас дзяцей дагэтуль б'юць у сем'ях у Беларусі, так, раз на некалькі год здзяйсняецца тое, што і забіваюць кагосьці з дзяцей, так, у выніку хатняга гвалту, так. У нас адбываецца гвалт у закрытых установах, это спецПТУ, это калоніі для непаўнагадовых, там дзяцей б'юць, разумееце, там над ними адбываецца гвалт. Но это вам норм, понимаете, это вас абсолютно не бянтэжыць, не турбуе, вы из-за гэтага не прыводзіце 133 мусора, понимаете, туды, дзе это адбываецца, і не падымаеце гэтую праблему ўслых. Затое Какой-то дзіцёнак вось пабачыў дядю или тетю голову, все, это ўжо мы это раструбим, раскричим, и все вот это скотство, которое мы будем здесь снять, мы будем прикрывать детьми.